Алена Романовна, мы вітаем вас. Мы настолькі прызвычаіліся, узгадваючы купалу і музей песняра, гаварыць толькі пра самога паэта, што і амаль забываемся пра Владіславу Францаўну Луцэвіч, намаганнямі якой быў створаны гэты музей. Владіслава Францаўна, ці тёця Уладзе, яна была сама вельмі таленавітым чалавекам. Яна была выключным педагогам. Яна таксама пісала казкі для дзяцей, вершы. Але ўсё сваё жыццё яна прысвяціла свайму таленавітаму мужу. Пасля яго смерці яна стала стваральніцай і першым дырэктарам музея. Яна стала захавальніцай памяці пра Янку Купалу. І дзякуючы яе намаганнямі сапраўды быў створаны гэты музей. І ўжо 20 верасня 1945 года ўжо была адкрыта першая экспазіцыя. І Владіслава Францаўна заўсёды з радасцю сама вадзіла экскурсіі. Яна наогул вельмі любіла наведвальнікаў, вельмі любіла людзей. А ці праўда, што першыя экспанаты ўсе змяшчаліся ў партфелі Владіславы Францаўны? Гэта так, таму што там былі першыя дакументы аб ушанаванні памяці Янкі Купалы і загад аб стварэнні літаратурнага музея Янкі Купалы ў сістэме Акадэміі навук Беларусі. І сёння у сёмай зале нашага музея мы можам пабачыць пісьмовы стол, працоўны стол Владіслава Францаўна. Мы можам пабачыць той партфель, з якога пачынаўся музей, і мы можам пабачыць першыя дакументы і першыя выданні, якія яшчэ рыхтаваліся пад рэдакцыяй Владіслава Францаўны. Роўна 60 гадоў таму музей адчыніў дзверы ў гэтым будынку. І з таго часу шмат чаго змянілася, з'явіліся новыя тэхналогіі. А ці не парушае гэта мемарыяльную атмасферу? Наша асноўная задача не толькі захаваць спадчыну Янкі Купалы, але і данесці яе да дзяцей, да моладзі, да школьнікаў. І па гэтаму, паколькі сучасныя дзеці, яны на ты з новымі інфармацыйнымі тэхналогіямі, мы вырашылі, што ў нас у літаратурным музеі яны таксама павінны быць. Гэта было вельмі граматнае рашэнне і вельмі правільнае, таму што сёння, калі прыходзяць наведвальнікі да нас у музей, яны вельмі станоўча успрымаюць тыя і тач-экраны, і галаграфічны тэатр, тыя новыя інфармацыйныя і мультымедыйныя тэхналогіі, якія мы выкарыстоўваем. Мяне здзіўляе тое, што калекцыя музея дагэтуль папаўняецца. Здаецца, што Купала падарожнічаў па ўсім свеце і ўсюды пакідаў свой след. Так, у нашых фондах сёння захоўваецца больш 42 тысяч музейных прадметаў. Канешна, там і мемарыяльныя рэчы Янкі Купалы, і рукапісы Янкі Купалы, якіх амаль 900. Але час ад часу здараюцца знаходкі. Напрыклад, была фатаграфія, якую падараваў Янка Купала Новікаву Прыбою. Дачка рускага пісьменніка Новікава Прыбоя перадала яшчэ ў 2012 годзе нам у фонды. Беларусы Расіі ў 2017 годзе падаравалі невядомы раней прыжыццёвы партрэт Янкі Купалы. Выходзяць пераклады вершаў Янкі Купалы. І гэта таксама аб'екты нашай музейнай калекцыі. А якімі праектамі адзначана 75-годзе перамогі ў Купалаўскім музеі? Музей вельмі актыўна працуе онлайн. Мы актыўна прысутнічаем у інтэрнэце і акцыя, якая адбывалася якраз напярэдадні вялікай перамогі, гэта чытанне вершаў і публіцыстыкі Янкі Купалы гадоў вялікай айчыннай вайны. Праграма сённяшняга онлайн-святкавання мне падалася вельмі насычанай і нават складанай, бо ўзгадаць, колькі краін, напрыклад, 5 гадоў таму разам з гледачамі наведаў Купалаўскі музей, мне падаецца, могуць толькі самыя даныя прыхільнікі. Сапраўды, і на гэта было разлічана, таму што віктарына разлічана на прыхільнікаў музея Янкі Купалы, таму што мы задаём тыя пытанні, на якія могуць адказаць толькі тыя, хто заўсёды на працягу апошніх 5 гадоў прыходзіў да нас на музейную ноч. Напрыклад, калі ў 2016 годзе мы святкавалі 100-годзе з дня вянчання Янкі Купалы з цёцяй Уладзяй, то прысутнічала 26 пар якраз па колькасці пражытых гадоў. І гэта могуць ведаць таксама толькі тыя, хто быў. Яшчэ адзін такі цікавы флэшмоб. Шырока зараз свядома фотаздымак, такі нефармальны Янкі Купалы, дзе ён у гасцініцы «Масква» вольна ляжыць на канапе. І ў яго такія выкшталцоныя, скажам, шкарпэткі у клетачку. І мы прапануем дома проста паўтарыць гэты фотаздымак і з хэштэгам апублікаваць на старонцы нашага музея. Гэтым мы хочам падкрэсліць. Безумоўна, Янка Купала
класік, безумоўна, ён філосаф, ён песняр, але разам з тым ён просты чалавек, і не трэба пра гэта забываць. Аліна Раманаўна, дзякую за падтрымку добрага настрою, і са святам вас!